Хвала Христу, вітаю вас, шановні слухачі Радіо Марія і шановні глядачі YouTube-каналу, бо гэта трансляція. Вітаю, віншую з Божим народженням. І сьогодні у нас у гостях отець Олег Шпець, христосовець. Хвала Христу, отець Олег. Хвала навеки. А чому менавіта ён у нас тут? Мы заўсёды рады так вам, отець Олег, але ще є причина на гэта. Сьогодні католицький костел означає успамін Яна, святого Яна, євангеліста, і отец Олег з'являється пробашчам парафіі святого Яна Євангеліста і Максиміляна Кольби у Мінску. Ну і ось, мне здається, що добра нагода запросіць. Дакладна, так і ёсць. Дзякуй вялікі за запрашэнне. Думаю, будзе аказія добра паразмаўляць таксама на тэму святога Яна. Так, дзякуй, што не адмовіліся. Ведаем, што гэта часы для святароў такія даволі насычаныя, так, актава Божага нараджэння. Мало таго, што не адмовіліся, так яшчэ і вось з гітары прыйшлі, то будуць сёння спевы. Так? Дакладна. Але спачатку, напэўна, прапаную пагаварыць пра святога Яна. Евангеліста, апостала, постаць такая вельмі глыбокая, таму што маем Евангелие такое ад Яна і адначасова маем апакаліпсіс таксама ад таго ж самага Яна, вельмі розныя такія па танальнасці, так? Вось у гэтай шматпланавай фігуры, отец Олег, вас што найбольш у гэтай асобе прываблівае, натхняе? Трэба яшчэ дадаць, што маем яшчэ 3 лісты. 3 лісты, так. Каб ужо была паўната вось гэтага. Калі гаворка ідзе пра Яна Евангеліста, то трэба таксама зазначыць, што мы яго бачым таксама як умілаванага вучня Хрыста. Вось той, які у першую чаргу, як для мяне, гэта той, які пакінуў вельмі важны, а можна сказаць, найважнейшы пасыл у хрысціянстве, у нашай веры, менавіта, што Бог ёсць любоў. Калі мы можам гаварыць пра розныя якасці Пана Бога, рысы Пана Бога, то здаецца, вось гэта тое, што найважнейшае, тое, што ўплывае на лёс чалавека, на яго святапогляд, на яго выбары, жыццё, ўсё. Вось Бог ёсць любоў, і гэту праўду, якую чалавек прынимае, так направда фармуе ўсё наше жыццё. І таму для мяне, у першую чаргу, калі вось так сказаць адным словам ці двумя, то гэта будзе дакладна тое, што святы Ян для мяне адкрывае і паказвае ўсім сваёй вось тым, што напісаў, аб чым ён гаварыў, менавіта гэта. Бог ёсць любоў. Вот не ведаю, як вы, мяне ўражвае расповеды людзей, которые толькі прыходзяць, напрыклад, у касцёл, так, пра іх слёзы ад гэтай ісціны, што Бог іх любіць. Мяне асабіста гэта ўражвае, таму што я ў касцёле з дзяцінства, но тым не менш я чула такіх гісторый вельмі шмат. Менавіта з гэтага. Не ўсё, што ўсе яны атрымліваюць, а вось як только табе кажуць, Бог любіць цябе, всё, гэта проста неяк такое азарэнне для чалавека. Гэта так невідавочна? Таму што мы створаныя з любові і створаны да любові. А гэтай любові вельмі, так, направды, мала у жыцці людзей часамі бывае. І вось гэта свядомасць, што хтосьці мяне любіць папросту так, што я існую, што я ёсць. Гэта так натхняе, гэта так уражліва, дакладна, што перамяняе лёсы чалавека. І таму, думаю, святы Ян так моцна пісаўся у жыццё людзей, менавіта вось ягоная тэалогія, ягоная багасловие, тое, аб чым ён пісаў. Тым больш, што ён пісаў гэта ўжо як такі старац, як мудрэц. Ён не пісаў гэта як аповед гістарычны аб чымсьці, што ён там пабачыў, як іншыя евангелісты, аповед аб Хрысце, які хадзіў, навучаў, які штосьці там рабіў, а ён ужо выкладае вось гэту глыбіню, тое, што ён перажыў, тое, што ён сабе там, напэўна, думаў, чаго дасведчыў, і напрыканцы вось свайго жыцця выдаў эсэнцыю гэта ўсяго, кажучы, што так напраўда ўсё неважнае у дачыненні менавіта вось гэтай праўды, што Бог ёсць любоў. Вось, першы лайфхак. Калі у вас ёсць праблемы з разуменнем гэтай ісціны, пачытайце Евангелие ад святого Яна, так? Дакладна. І лісты. Бо ў лістах вельмі моцна вось гэта падкрэсліваецца. І лісты. Можна нават з ліста, калі там больш каротенькі, напэўна, так? Так, дакладна.
Отец Олег, ну вось у вашай парафіі фэст будзе, так? Так. Парафіяльны сёння. Так то вы са свята ў свята атрымліваецца, так? Ну, маем ужо чарговы дзень. Чарговы, Бо субота, пол 25, гэта Божа нараджэнне, учора свята Святой Сям'і, нядзеля. Зноў жа ж вельмі так урачыстая, радасная, разам з сем'ямі нашай парафіі. Ну, а сёння яшчэ адна вось гэта урачыстасць парафіяльная, нашай сям'і парафіяльнай. Вось святога Яна Евангеліста. Мы, конечно, будем у кругу сям'і гэта вось адзначаць, то есть разам з парафіянамі, але таксама запрасілі айцоў францішканаў з Івенца. Яны сёння нас наведаюць і разам з намі раздзеляць вось гэту радасць. Раскажыце, калі ласка, якія ёсць яшчэ такія традыцыі, звязаныя з успамінам святого Яна? Думаю, найбольшай традыцыя, якую ведаюць усе, гэта асвячэнне ці благаслаўленне віна святого Яна. Гэта звязана таксама з традыцыяй таго, што святога Яна хацелі атруць віном, затрутым, але ён гэты келіх паблагаславіў, выпіў, яму не зашкодзіла. І таму на ўзгоду вось успамін гэтай падзеі у касцёле асвячаецца, чи благаслаўляецца віно, якое мы ужываем як лякарства. Канешне, гэта не заклік да піцця віна якосьці, але вось якое ўжываем, калі адчуваем сябе дрэнна, калі хварэем. Вось гэта традыцыя дзесьці глыбока захавалася, і таксама сёння ў нашай парафіі падчас кожнай святой імшы вось гэтае благаслаўленне будзе. Ці сустракаліся вы з якімі-небудзь вясёлымі гісторыямі, звязанымі з гэтым звычаем? Ну, такія трошкі смешныя часамі, як выстаўляюць, як хтосьці прыносіць вельмі шмат, выстаўляе цэлы арсенал, такі барак. Сур'ёзна? Накладна на лавачцы, альбо пробуюць адчыняць, папросту, бо здаецца, як зачыненае то благаслаўленне недзеяння, толькі такія, больш такія. Ну, это, мабыць, людзі, которые шмат хварэюць, так? Ну, напэўна. Так здаецца, што гэта так. Альбо маюць вельмі шмат родных і блізкіх, якім хочуць таксама вось гэта благасловленае віно таксама падараваць. Ну, але я все-таки спадзяюся, што гэта смешнае, яно не заслоніць такой, глыбокі сэнс гэтага свята. Мы заўсёды падкрэсліваем вось гэту праўду, так, каб гэта не ператварылася ў проста якісьці там чарговы асвячэнні, чагосьці і невядома дзеля чаго. Заўсёды, вось, калі людзям тлумачыць, то, думаю, кожны мае такую свядомасць, дзеля чаго ён гэта робіць, і навошта яму патрэбна, і ці зусім патрэбна яму сёння благаславіць, чи не, напрыклад, віно. Але гэта традыцыя, прапачце, я ўжо дагавару, яна трывае многа, так? Потому што, ведаеце, чаму пытаюся, заўважыла, што вось святого Стэфана ж было, так, і прыносілі, напрыклад, асвячаць авёс. То вось сярод парафіянаў, 5 чалавек, 6, бо гэта не так уже актуальна для людзей, так? У Менску, здаецца, зусім ніхто. Авёс, як няма патрэбы, бо, па-перша, і жывёл тых няма, каму можна скарміць. Але вось з віном няма такой сітуацыі. Але думаю, што на вёсках тут актуальна гэта, і часта можна заўважыць, дзе прыносяць вось таксама авёс, асвячаюць, а віно, налей. Больш такое універсальнае, да, што хочаце. Ну, добра, давайце ўжо тады з гэтага трошачкі сыдзем. Пакуль яшчэ не пяройдзем да Божага нараджэння, яшчэ хачу запытацца у вас, вось, ці была ў вашай парафіі у нядзелю аднаўленне шлюбаў. От проста вельмі шмат водгукаў ад некаталікоў я, напрыклад, атрымала, як гэта прыгожа, як гэта падабаецца людзям, ці было у вас такое? Так, гэта ўчора, дакладна, бо ўчора нядзеля. Нядзеля, прабачце, я ўжо трошкі забыталася з днямі. Дакладна, гэта было ўчора. Так, на імшы было аднаўленне, гэта заўсёды такая добрая нагода, як-то сужонкам паглядзець сабе ў вочы, яшчэ раз успомніць вось той момант, напэўна, вельмі такі шчаслівы і важны ў іхным жыцці. І, думаю, у жыцці кожнага чалавека важна умець вяртацца да такіх момантаў, якіх знакавых, ключовых, у асаблівай такой дзеяння Бога, Божай ласкі, бо яно, напэўна, прыпамінае чымсьці, натхняе далей, дае такую магчымасць і крочыць наперад, змагацца аб святасць, змагацца аб такой еднасці і паглыбляць сваю любоў, таму, конечно, мы таксама гэта практыкуем.
Мгм. Ну, да слёз, да слёз. Хто вось не практыкуе, вельмі раю, таму што, ну, ведаеце, глядзіш, вот я так збоку гляджу, вось такі недасканалыя мужчыны, ведаеце. На жанчын не думала, вось ведаеш пра іх шмат чаго. Стаяць, аднаўляюць гэту, ну, это вельмі прыгожа, это мне вельмі пад вас. Думаю, што час да спеваў. Давайце пераходзіць ўсё ж такі да Божага нараджэння, актава яшчэ Давайце. цягнецца, так, свята, святкуем. Прапаную вам разам са мной заспяваць Ніколі не калядку, спяваю. як прыбеглі пастушкі у Бэтлеем. Не маю голасу, маю адукацыю музычную, але голасу не маю. То прабачце тады ўжо, отец Олег, спявайце самі. Добра. Як прыбеглі пастушкі у Бэтлеем, заспявалі песню, што і мы пяем. Слава на вышынях, слава на вышынях і спакой на зямлі. Слава на вышынях, слава на вышынях і спакой на зямлі. І з пакорай кланяліся ўсе яму, аддалі пашану Богу нашаму. Слава на вышынях, слава на вышынях і спакой на зямлі. Слава на вышынях, слава на вышынях і спакой на зямлі. Мы таксама Бога Сына вызнаём, шчыра Яго любім і Яму пяём. Слава на вышынях, слава на вышынях і спакой на зямлі. Слава на вышынях, слава на вышынях і спакой на зямлі. Я ўмею аплодаваць. Прыгожа, дзякуй вялікі. Ну, распавядзіце, як у вас Божае нараджэнне прыйшло ў вашай парафіі. Як заўсёды вельмі так цёпла, па-сямейнаму. Зразумела, што само святкаванне гэта такое ўжо вяршыня, але да гэтага вельмі важны гэты момант падрыхтоўкі. І ён таксама, думаю, натхняе і як-то яднае не менш, чым само святкаванне. І таму, напэўна, калі мы гаворым пра Божае нараджэнне, то трэба сказаць пра ўвесь адвент, бо гэта час такой падрыхтоўкі, гэта рараты, штодня у будзённыя дні, выходных не было, але з панядзелку да пятніцы, гэта ўставанне рана, гэта вось уначы яшчэ, можна сказаць, вось супольная малітва, спольная сустрэча, і пазней падрыхтоўка, ўжо непасрэднае, дэкараванне, прыбіранне, вось гэта ўсё, гэта так вельмі, думаю, падабаецца вось усім, і прынамсі мне гэта вельмі падабаецца, гэта такі час. Ну, а ўжо само святкаванне, ну, гэта такая кульмінацыя, гэта досвед вось такой дзейнасці Бога. У гэтым годзе, так як у мінулым, у нас было 3 пастэркі, ажно, бо каплічка у нас маленькая, ну і праз пандэмію таксама не хочам ствараць тых умоваў там, дзе кожны аж так моцна ўжо блізка адзін на другі сядзіць, таму вось традыцыйна ўжо робім 3 пастэркі. Але яно ў гэтым не губляе як бы вось такой урачыстасці. Кожная святая імша, яна асаблівая, бо гэта чарговыя людзі, якія прыходзяць, гэта нанова перажываецца, вось гэта таямніцу Божага нараджэння, яна была вельмі такая сапраўды цёплая, у сэнсе такім адносін якісьці, перажывання, прыгожая наспевам, прыгожа, бо на кожнай свой якісьці хор спяваў. Ну, гэта вельмі класна. Я люблю Божае нараджэнне, сапраўды. Скажыце, калі ласка, ці дзеці ладзілі якосьці там сцэнку, вось такое, ці было у вас? Ну, у гэтым годзе мы таксама пакуль што не рабілі, звязана таксама гэта трошкі і з пандэміяй. Але ёсць у нас яшчэ планы гэта перажыць трошку ў іншым фармаце падчас, як я ўжо згадваў перад эфірам, яшчэ падчас балю ўсіх святых, які ўжо ў наступным годзе календарным у нашай парафіі адбудзецца, ўжо 5. Ну, мы яшчэ пагаворым пра гэта, так? Пра будучыню. А хто, вось, напрыклад, у вашай парафіі дэкарацыі рыхтуе? Ну, адказныя за дэкарацыі сёстры, нашы сёстры Назартанкі, сестра Мар'янна і сестра Назарія.
Ну, а ёй дапамагаюць вернікі, ну, моладзь, ksiądz Владзімір таксама. Ну, я сваім благаслаўленнем там больш у гэтым годзе як-то так менш удзяляўся ў гэтым усім, бо трошкі іншыя заняткі меў. Натуральныя елачкі, не штучныя? конечно, Натуральныя, толькі так? Усё натуральныя. прыгожана? Дакладна, ўжо традыцыйна. Мы іх замаўляем у Іўеўскім лесходзе. Вось, адкуль мы родам, і там папросту заўсёды іх купляем. Рэклама іўеўскага лесхозу, так? Вельмі прыгожая, калі ласка. Можна. Ну, давайте тады яшчэ што-нибудь паспяваем. Можна? Можна. Давайте заспяваем. Люблю таксама вось гэтую калядку «Зорка Бэтлеемска». Яна такая таксама захвочвае да нас, каб мы абудзіліся і да радасці. Зорка Бэтлеемска над зямлёю зяе, радасную вестку людям абвяшчае. Не спі, абудзіся, Христос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Промень ласки Божай на землю пролился, каб табе дать счастье, Збаўца нарадзіўся. Не спі, абудзіся, Христос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будем весяліцца. Не спі, абудзіся, Христос нарадзіўся, неба радость промянится, будем веселиться. Стань же, не спазнися, привітать дитятка, до життя очнися, Беларусе, братка. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Ви коли співаєте, я уявляю ще вашу парафію, яка долучається. Ну, пра баль. Распытаю вас пра будучыню і ўвогуле пра гэты час святочны. Вось што у парафіі святога Яна Евангеліста Максіміляна Кольбы, што плануецца, што будзе? Ну, зразумела, гэта час таксама канікул школьных у дзяцей, моладзі, таму гэта час якісьці таксама і выездаў, такіх каротенькіх, фармацыйных, сустрэч пэўных. Гэта час яшчэ апладковых сустрэч, паміма ўсяго, што ўжо Божа нараджэнне, як бы. Учора вось была сустрэча, сёння таксама будзе з нашымі супрацоўнікамі, тыя, якія дапамагаюць нам у душпастарстве, гэта шматлікія свецкія людзі, якія ў розных групах бяруць адказнасць, дапамагаюць нам, і таму гэта такая добрая нагода таксама выказаць ім удзячнасць і разам з імі перажыць вось гэты час гэтага свята. У планах, напэўна, гэта час калядных наведванняў нашых сем'яў. Вось калі мы вырушаем у кватэры, памяшканні нашых парафіянаў для супольнай малітвы, размовы, благаслаўлення іхных сем'яў, іхных дамоў. Гэта такі таксама вельмі такі важны момант у жыцці парафіі, у душпастарстве, момант такога бліжэйшага знаёмства, пэўнай размовы, ну і магчымасць можна таксама і вырашыць пэўных спраў, звязаных з канкрэтным жыццём, можа якісьці праблемаў, альбо пытанняў нават такіх звычайных, альбо пытанняў веры. Вельмі па-рознаму бывае, гэтыя наведванні выглядаюць, ну, але таксама яны вельмі важныя. Вось. Ну і так, як мы ўжо ўзгадвалі, 16 студзеня у нашай парафіі адбудзецца
5 ўжо баль усіх святых. У гэтым годзе мы не рабілі гэта ў лістападзе, як традыцыйна. У гэтым часе быў такі пік якісьці захворванняў, то мы адмовіліся, так пераклалі менавіта вось на ўжо паслясвяточны гэты перыяд. Але тым не менш фабула будзе дакладна такая, што святыя прыходзяць да нованароджанага Езуса, таму нічога не перашкаджаю гэтым, апроч вось 3 каралей, апроч пастушкоў, таксама і святыя прыходзяць, каб разам пакланіцца Езусу і перажыць вось гэтае свята. Таму вось у такім духу гэта будзе праходзіць. Хто, можа, не чуў, то гэта баль-маскарад, так? Вось ці Так, гэта перапранаюцца дзеткі, моладзь, і дарослыя таксама перапранаюцца, і кожны прыходзіць у вобразы якогосьці святога. Гэта добрая таксама нагода, каб пазнаць святых, каб адкрыць для сябе вось іхнае жыццё, іх надзейнасць, іхны шлях да святасці. Ну, гэта вельмі класна, і гэта заўсёды так добра працуе, і людзі вельмі актыўна бяруць удзел у гэтым. Неяк размяркоўваеце, дапамагаеце, каб так больш не пакрыўдзілі святых? Ці ўсе выбіраюць? Не, кожны выбірае сам. Таму часамі ёсць 2 альбо 3 Яна Паўла другіх, святых Андрэяў і так далей. Мы па-рознаму наглядаем. Ага, а святы Ян апостол ёсць? Ну, паглядзім, чым будзе ў гэтым годзе. Я ўжо не памятаю, чым мінулых быў. Можа і быў, ну, цяпер ужо не згадаю. Бо ў мінулым годзе акурат не было, а па-за мінулым то ўжо трошкі часу мінула, таму цяжка ўзгадаць будзе. Бо вельмі шмат таксама прыходзіла дзяцей, моладзі, дарослых. Усіх не ўзгадаеш папросту. Гэта такі сапраўды такі маштабная акцыя. Ну, паглядзім, як у гэтым годзе, канешне, будзе. Ну, зноў жа ж пэўныя акалічнасці, напэўна, ўплываюць. Але маю надзею, што ўсё будзе добра. А Новы год? Новы год для мяне ўжо гэта будзе 5-й год, Новы год запар. Я праводжу у Навагрудку разам з сем'ямі. Вось уже традыцыйна сёстры назаратанкі ладзяць такія міні-рэкалекцыі для сямей з асацыяцыі Найсвяцейшай сям'і. Вось яны займаюцца душпастусам сямей. Ну, як-то калісьці мяне запрасілі, каб я з імі перажыў вось гэты час. Ну, і так ужо традыцыйна 5-й год у мяне вось будзе перажыццё ў Навагрудку сем'ямі. Гэта і час такі малітоўны, але гэта час і карнавалу, час і пэўнай і забавы. Ну, і таксама час канферэнцыі, пэўнай малітвы. Ось такі у духовны спосаб мы будзем перажываць гэты час. А тут у парафіі, ну, таксама моладзь ужо традыцыйна будзе таксама ладзіць Новы год ужо для сябе. Так, ну, час у нас, бачыце, трошкі ідзе наперад, таму, калі ласка, давайце, каб 3 было, так, калядкі, ну, вось. Давайце. Паспявайце яшчэ што-небудзь. Давайце, з вамі таксама яшчэ адну люблю. Вельмі, трэба было б взяць... Дзень калядны слаўны. Гэта такая вельмі прыгожая калядка. День калядны слаўны, Хрыста нараджэнне, пасланца з нябёса, свету на збаўленне. Радасна спявайма, Богу хвалу дайма, эй, каляда, каляда. Радасна спявайма, Богу хвалу дайма, эй, каляда, каляда. Найчыстейша дева яго нарадзіла, спавіла на сене, в яслях палажыла. Радасна спявайма, Богу хвалу дайма, эй, каляда, каляда. Радасна спявайма, Богу хвалу дайма, эй, каляда, каляда. Мы за пастушками хутка паспяшайма,
у радости великой, хвалу Богу дайма, радостно спявайма, Богу хвалу дайма, ей коляда, коляда. Радостно спявайма, Богу хвалу дайма, ей коляда, коляда. Отец Олег, а колькі часу ви на гітары граеце, да речі? Ой, здаецца, гэта я першы раз навучыўся першую песню граць, можа, ў 96-м годзе. Даўно. Давно. Але, конечно, цяпер менш, чым калісьці. Калі клерыкам быў, вось гэта, пачаткі там было, конечно, больш гэта спеваў. Больш гэта. Ну, а цяпер пры аказіі. Што хацелі б пакінуць у гэтым старым годзе? У старым годзе што ж бы трэба пакінуць? Пакінуць у першую чаргу, можа, тое, што не атрымалася, каб проста гэта такі не застаўся поўным цяжарам. Бо шмат, канешне, тых, можа, планаў, якія не зрэалізаваліся па розных прычынах. Напэўна, бо мы будуем касцёл, ну і там таксама, напэўна, не ўсё атрымалася тое, што хацелася. У сэнсе таго, што хацелася пабудаваць за гэты перыяд. Таму вось такі негатыўны досвед заставіць там дзесьці ў мінулым годзе, а ісці наперад і зноў жа з надзеяй і разуменнем таго, што Бог спрыяе, Бог благослаўляе і, напэўна, з ягонай ласкай гэта ўсё атрымаецца. Ну і напрыканцы тады нашым слухачам, нашым гледачам благословлення ад вас, па-першае, а па-другое, пажаданне, ўсё ж такі Новы год і такі час. Час Божага нараджэння гэта асаблівы перыяд, надзвычайны, вельмі такі ўзнёслы. Менавіта праз гэту таямніцу любові Бога да нас. Гэта штосьці такое неверагоднае, што Бог гатовы пакінуць усё дзеля таго, каб быць разам з намі. Вось ягоная любоў настолькі вялікая, і што яна адмаўляецца ад сябе. І здаецца, што сапраўды так, любоў вось менавіта такая, якая ўмее адмовіцца ад сябе, якая ўмее ахвяраваць для таго, каго любіць. І таму хацелася пажадаць, каб кожны дасведчыў менавіта не толькі тэарэтычна, але менавіта перажыў вось гэта вельмі так практычна ў сваім жыцці, адчуў вось гэта глыбіню Божай любові, якая пакідае ўсё, вось гэту вышыню неба, усю сваю самагутнасць і стаецца вось такім маленькім дзіцяткам, якое прыходзіць, каб нас збавіць, прыходзіць, каб вось паказаць гэту любоў, адарыць нам ёй. Таму вось гэтага жадаю, адчуць, што Бог кожнага з вас вельмі любіць. І гэта менавіта ў духу святога Яна Евангеліста, дакладна, што Бог ёсць любоў, і гэта свята нішто іншае менавіта, як вось гэта таямніца, якая праяўляецца. І жадаю, каб кожны сапраўды гэтую таямніцу адкрыў, перажыў, ёй натхніўся і таксама ёй дзяліўся з тымі, хто ёсць побач. Дзякуй вялікі. Христос нарадзіўся. Славім яго. З Богом. Пан з вамі. І з Духом Тваім. Няхай вас благословіць Бог усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амен. Трывайце ў супакоі Христа. Дзякуем Пану Богу. З Богом дзякуй. З Богом.